шлях кожнага літаратара, як і лёс кожнага звычайнага чалавека, безумоўна адрозны. Хтосьці прыходзіць у літаратуру яшчэ ў гады падлеткавага асэнсавання, калі толькі-толькі адкрываецца дарослы свет, і праз прызму юнацкага максімалізму эмоцыі і пачуцці дасягаюць вышыні свайго апагею. Іншыя дакранаюцца да неаб'емнага свету літаратуры ўжо ў тым узросце, калі спеласць думкі і ўспрыняцце атачэння і ўсяго таго, чым багаты гэты свет, поўнасцю выспелі і кладуцца на паперу дакладна выверанымі радкамі. Між водараў лясных, бярозавых, хваёвых, у подыхах вясны мне захапленне слова. Між зімніх завіррух, між павадкаў вясновых, паміж жыццёвых скруг мне адпачынак слова. Калі ж мяне адчай адолее нанова, тады ўжо выбачай, мой паратунак слова. Аўтар гэтых радкоў якраз і адносіцца да другой катэгорыі літаратараў. Марыя Владзіміровна Кобец заявіла аб сабе на старонках часопісаў і газет ужо ў 33-гадовым узросце. Менавіта тады, калі жанчына ўжо напоўніцу навучылася захапляцца і смарагдавай ранняй вясной, і ружовым траўнем, і вераснёвым золкам, і белым ветразем завей. А зараз Марыя Владзіміровна прачытае свой апошні верш, які прысвечаны малой радзіме. Мне небо твое наясней, родима моя малая, смарагдовой ранней весне, вязковой твоей присягай. Мне хмарки твои найчастей, веселки у долонях люляют, и соненько посмех частей, родима моя малая. И дождик осенний теплей, грибные гаманки обложены, им в осеньской вохры аллей, ярчей, пригожей, заможней. Мне поле твое наивольней, чем безлишь чужих разлогов, и песня твоя наиродней, ёй гомон лугоўму рогаў, ёй мудрость моих дядоў, ёй ласка моей матулі. Шуміть, ніби каже знов, хіба ж ви мене забулі? Забилися, певно, так, гамонку твою соколную, не ёмкаш, наукол дівак, откуль і що шанує? Шануем что? Чужую гамонку мову, навошта, чаму, за що губляем життя знову? У светлым дзіцячым сне лагода гамонкі мамы, дачушка, а голас той мне роднейшы ён самы-самы. І гоман, і песня, і разлог, і шэрых палеткаў далі, і тое, што даў нам Бог, што продкі заўжды шанавалі. І неба, што мне наясней, радзіма моя малая, смарагдавая ранняй вясне, вязковой твоей присягаю. Добрый день, Мария Владимировна. Добрый день, Вероника. Мария Владимировна, расскажите, калі ласка, крыху аб сабе і аб вашым шляху ў літаратуру. Ну, насамрэч, усё пачалося вельмі давно, калі я яшчэ хадзіла ў школу, так як і ты. Тады я пачала пісаць вершы на рускай мове. Ну, насамрэч, я сур'ёзна да гэтага не ставілася, а ўжо сапраўдныя такія першыя крокі ў беларускую літаратуру распачаліся напрыканцы 2006 года. Вось тады я напісала першы верш, які быў надрукаваны ў нашай раённай газеце «Палеская правда». А як непасрэдна ў вас адбываўся працэс напісання вершаў? Ну, працэс напісання вершаў – гэта такая справа досыць складаная, можна сказаць, але ў той жа час і простая. Гэта такі працэс, які проста не падуладны сабе. Ну, нейкія такія імгненні настаюць, калі усплываюць у галаве нейкія думкі, нейкія сказы, нейкія словы, занатоўваюцца, ну, так паступова складаецца верш. Часам здараецца, што верш можна напісаць за 10 хвілін, а часам і за 2 альбо 3 дні. Марія Владимировна, ваш творчы шлях у літаратуру пачаўся ў 2007 годзе.
Ужо ў 2011 годзе убачыла свет ваша першая кніга. У тым жа годзе вы былі прынятыя ў Саюз пісьменнікаў Беларусі, а ўжо ў 2012 вы атрымалі заслужаную ўзнагароду лаўрэат літаратурнай прэміі імя Владзіміра Калесніка. Раскажыце, калі ласка, у чым сакрэт вашых творчых поспехаў? Насамрэч ніякага сакрэта асаблівага няма. Проста трэба да кожнай справы, не толькі да справы напісання вершаў. Я лічу, што да кожнай справы трэба ставіцца з душой. Калі ты ўкладаеш усю душу, усе свае адчуванні у любую справу, гэтаксама і ў верш, тады ўсё атрымаецца добра, тады гэта пабачыць і ацэняць тваё атачэнне. Марыя Владзіміровна, наколькі я ведаю, у мінулым годзе вы бралі ўдзел у некаторых міжнародных фестывалях. Раскажыце, калі ласка, аб сваіх творчых стасунках з літаратарамі іншых краін. Пачыналася ўсё здесь у 2013 годзе, калі мае вершы перавяла руская пісьменніца і паэтка Любоў Турбіна. Яна пераклала іх на рускую мову, яны былі надрукаваны ў часопісе «Літаратурная учоба». Ну і потым мяне запрасілі, па выніках вось гэтай публікацыі, мяне запрасілі ў расійскі горад Цвер на фестываль «Поющие пісьмена». Там я пазнаёмілася з цэлым шэрагам вядомых літаратараў свету, у тым ліку сербскія паэты і пісьменнікі. Вынікам гэтых стасункаў стала запрашэнне ў Сербію на славутыя 51-ыя міжнародныя белгарадскія сустрэчы, у якім у ліку 23 краін свету брала удзел і я. Ось зараз перада мной газета, якой надрукаваны таксама мае вершы, побач з удзельнікамі іншых краін свету, 23 удзельнікі, тут ёсць асабліва важныя публікацыі для мяне. Вынікам вось гэтай паездкі ў Сербію стала мая праца ў накірунку перакладаў сербскай мовы, над якой зараз я і працую. Пераклала ўжо некаторых аўтараў, надрукавалі іх у нашых беларускіх выданнях, вось, і рыхтуецца ў Чарнагорыі кніга маіх перакладаў сербскага вядомага аўтара Ранка Радавіча, якая выйдзе там, але кніга ў маім перакладзе. Ну і напрыканцы нашай размовы пазнаёмце нас з тым, над чым працуеце зараз і якія мэты перад сабой ставіце. Вось такі зборнічак у мяне выйшаў напрыканцы 2011 года. Ну, а зараз я працую над другім зборнікам, рукапіс якога ўжо аддадзены ў выдавецкі дом «Звязда». Ён будзе складаць прыкладна 150 старонак. Мяркую, што ўжо ў будучым годзе ён пабачыць свет. Як бачна, адна з галоўных якасцей аўтаркі – шчырасць. Менавіта шчырасцю прасякнуты і ўсе вершы Марыі Владзіміровны. Яе лірычная гераіня вельмі розная, моцная, хуткая, гожая і непадкупная, і адначасова сціплая, сарамлівая і сумнівная. Паэзія Марыі Кобіт трывожыць, трымае ў палоне сваіх адчуванняў, даносіць да нас усю складанасць жаночай душы, яе шматграннасць, яе мноства абліччаў. Мы пазнаёмілі вас з творчасцю нашай зямлячкі Марыі Владзіміровны Кобіт, якая нарадзілася і пражывае ў аграгарадку Валішча Пінскага раёна Брэсцкай вобласці Рэспублікі Беларусь.